На 200 рублёў больш. Заробкі растуць, але гаманцы не таўсеюць. Чаму? Беспрацоўных на будаўніцтва і рамонт дарог. Спіс абавязковых работ павялічылі. Моцны вецер і рэзкае пахаладанне выходныя прымусяць апрануцца цяплей. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, гэта аб'ектыў, Анастасія Русецкая. Запрашаю на выданне. І на пачатку пра грошы ў гаманцах беларусаў. У сакавіку ажно на 233 рублі вырас сярэдні заробак, паведамілі статыстыкі. Калі ж глядзець па вобласцях, то Менск і Менская вобласць, Лакаматыў, а вось Магілёўская вобласць – апошні вагон. Растуць, на жаль, не толькі даходы, але і цэны. Што хутчэй, высвятляла Юлія Цальпук. Мінсельгасхарч дазволіў вытворцам прадаваць гародніну юрыдычным асобам у сярэднім на 4,5% даражэй. Гаворка пра так званы баршчавы набор – бульба, буракі, морква, капуста і цыбуля. Паступова цэны вырастуць і для спажыўца прыкладна на 3-4%. Тады за вялікую каструлю баршча заплоцім ужо не 7 рублёў, а 7,25. Цэны растуць і растуць даходы насельніцтва. Сярэдні налічаны заробак у сакавіку прыбавіў 233 рублі. Гэта рост на 8,5% у параўнанні з лютым. Дзякуючы расійскай падтрымцы, ўсё гэта неяк на плаву трымаецца, людзям заробкі падвышаюцца, гэтыя заробкі вышэйшыя за інфляцыю. Эканоміка жыве, працягвае існаваць добра-дрэнна, неяк так вось. Мы не ў крызісе, гэта добра. Калі параўнаць вынікі першага кварталу з канцом 2025 года, росту не пабачым. Адносна снежня сярэдні налічаны заробак нават знізіўся, прыкладна на 4,5%. Пры гэтым захоўваецца разрыў у дабрабыце жыхароў Менску і рэгіёнаў. Напрыклад, сталіца ў сярэднім заробку апярэджвае Віцебшчыну на 63%, вынікае са звестак Белстату. У снежні мінулага года розніца была 70%. У першым квартале года павысіўся давер беларусаў да нацыянальнай валюты. Яны сталі яшчэ больш зберагаць. Паводле Нацыянальнага банку у сакавіку насельніцтва перавяло агулам 1 мільярд рублёў са сваіх банкаўскіх рахункаў на тэрміновыя дэпазіты пад 10-15% гадавых. Гэта хутчэй паказчык таго, што людзям не трэба кожную капейку выдаткоўваць на бягучыя патрэбы. І гэта добра. І значыцца, пэўныя рэсурсы ёсць, і пэўныя магчымасці у людзей ёсць на тое, каб нешта адкладаць на нейкую будучыню. Пры гэтым спажыванне, наколькі я разумею, не асабліва расце. Праз што ў тым ліку растуць складскія запасы ў беларускіх вытворцаў. Назапашанасць гатовай прадукцыі ў студзені-лютым перавысіла 90% ад сярэднямесячнага аб'ёму вытворчасці. То бок з 10 тавараў прадаецца 1. Годам раней прадавалася 2,5 з 10. Юлія Цальпук, Белсат. У Беларусі праходзяць вобшукі і затрыманне людзей, звязаных са сферай культуры. Пра гэта піша праваабарончы цэнтр «Вясна». Паводле інфармацыі праваабаронцаў, гэтым разам пад атакай сілавікоў сацыяльна-культурныя арганізацыі, якія менавіта не ўдакладняецца. Паводле «Вясны» вобшукі і затрыманні ідуць не першы дзень і па ўсёй краіне. Вядуць іх супрацоўнікі КДБ. Частка затрыманых застаецца пад вартай. Паведамляецца, што шукаюць замежнае фінансаванне. Таксама сёння ж стала вядома, што 9 красавіка КДБ папоўніў спіс так званых экстрэмісцкіх фармаванняў. Туды ўключылі 5 арганізацый, у тым ліку Раду беларускай культуры, праект «Магістрат» і ініцыятыву «Іншыя». Туды ж дадалі імёны 13 асобаў, якіх камітэт лічыць датычнымі да гэтых арганізацый. Сярод іх Сергей Будкін, Алена Тур, Тимоха Кудовіч ды іншыя. Міністэрства інфармацыі ўнесла абнаўленні ў спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў. Цяпер у яго трапіў шэраг акантаў у сацыяльных сетках. Напрыклад, старонкі ў фэйсбуку філолага Вінцука Вячоркі, палітыка Юрыя Губарэвіча і інтэрнэт-крамы з беларускім мэрчам «Жнівень».
На дадатак суд чыгуначнага раёну Гомля прызнаў экстрэмісцкім лагатып «Радыёсвабода Беларусь». Гэта выява паходні белага колеру на памаранчавым фоне. Включение в перечень каких-то материалов, логотипов, в общем-то, перечень экстремистских материалов, он означает, что эту продукцию, эти материалы, это изображение нельзя распространять. Если строго судить, в общем-то, само наличие у человека продукции экстремистской без распространения, оно не влечет административной ответственности. Но, опять же, это в соответствии с законом. Как на практике будет, будем смотреть. Напярэдадні 40-годдзя аварыі на ЧАЭС Лукашенко адправіўся на Гомельшчыну, пацярпелыя рэгіёны. Аднак пра трагедыю падчас сённяшніх сустрэчаў не згадваў. Чыноўнікі ж разгарнулі маштабную агітацыйную кампанію. Пераконваюць, што наступствы аварыі ўжо адолелі. Ці насамрэч радыяцыю перамаглі і ці бяспечную прадукцыю вырошчваюць на радыяцыйных землях, разбіралася Ірына Дарфійчук. Аднаўленне і ўстойлівае развіццё. Гэтак праз 40 гадоў пасля чарнобыльскай аварыі ўлады характарызуюць дзеянні на забруджаных землях. Чыноўнікі на канферэнцыях выдаюць аптымістычныя справаздачы. За последние десятилетия созданная система радиационного контроля не выявлена случаев превышения радионуклидов в выпускаемой продукции, так же, как и в сырье, которое поступает на перерабатывающие предприятия. Чыноўнікі кажуць пра выкарыстанне навуковых метадаў для чысціні прадукцыі, дадаткаў да кармоў і ўгнаенняў, што звязваюць радыенукліды. Але навуковец Сергей Бесараб нагадвае пра спосабы, якімі часта дасягаецца адносная бяспечнасць, змешванне чыстай і забруджанай сыравіны. Прыходзіў які-небудзь малады тэхнолог, блытаў прапорцыю гэтага ядзернага малака і здаровага, і партыя на выхадзе перавышала норму там у сотні разоў. Паказваўся, так бы казаць, край чарнобыльскага пекла. Дарэчы, гледзячы на сённяшні зварот земель у гаспадарку, разумею, што дзесяткі гадоў прайшло, а гэта справа таварыша Свінкова, яна жыве да гэтага часу. Мікалай Слюнькоў у 80-е кіраваў БССР. Паводле адмысловай камісіі Вярхоўнага Савету Беларусі 12-го склікання менавіта ён адыграў ключавую ролю ва ўтойванні ад беларусаў інфармацыі пра небяспеку радыяцыі ў першыя дні пасля аварыі. Днямі ўрад Беларусі прыняў пастанову, паводле якой чарговыя зямельныя ўчасткі агульнай плошчай 1300 гектараў у 10 раёнах Гомельшчыны выключылі з ліку радыяцыйна небяспечных. Агулам жа сёння ўжо каля 21 тысячы гектараў забруджаных земляў вярнулі ў сельгасабарот. Але ці сапраўды бяспечная на іх прадукцыя? Чыноўнікі сцвярджаюць, што так. Проводилось и проводится радиационное обследование почв. Мы знаем каждый участок земли, который используется под пашню, все уровни загрязнения, что нужно внести, в каком количестве эти удобрения, чтобы действительно была чистая итоговая выходная продукция. Неаднаразова закликаў не бояться радыяцыі и Лукашенко, ды загадваў падначаленым падымаць забруджаныя районы. Я ездил по Чернобыльским районам, будучи депутатом, и с собой тормозок никогда не брал, как некоторые чиновники у нас едут и с собой берут там колбасу, хлеб, тут же все зараза. Ничего подобного. Але радыеактыўныя элементы з забруджаных земляў будуць знікаць дзесяцігоддзямі і стагоддзямі, нагадваюць навукоўцы. Назапашваюцца яны не толькі ў сельгаспрадукцыі, але і ў грыбах, ягадах, дзічыне і рыбе. Рыба – гэта ідэальны прыродны дазіметр. У забруджаных раёнах Гомельшчыны фармальныя абмежаванні на адлоў і ўжыванне некаторых відаў рыбы яны не зняты і сёння. Але, разумееце, на практыцы там зусім другая сітуацыя, то бок гэта нікога не спыняла. Паводле звестак Дзяржатамнагляду на сённяшні дзень у Беларусі засталося яшчэ 247 тысяч гектараў радыяцыйна небяспечных земляў. Прыкладна 2/3 з іх займаюць лясы, а асноўную рэшту, імаверна, паступова увядуць у сельгасабарот. Ірына Дарфійчук, Белсат. Еўрапейскі звяз зацвердзіў 20-й пакет санкцыяў супраць Расіі. Пад абмежаванні трапілі і беларускія прадпрыемствы, а таксама праекты, якія яшчэ нават не пачалі працаваць. Брюссель нанёс прэвентыўны удар па беларускім лічбавым рублі. І ўпершыню ў межах санкцый ЕЗ супраць рэжыму Лукашэнкі кітайская кампанія. Андрэй Сульжыц.
Беларускі лічбавы рубель трапіў пад забарону ў еўразвязе яшчэ да свайго нараджэння. Нягледзячы на тое, што Нацбанк Беларусі планаваў пачаць тэставыя аперацыі з новай валютай толькі сёлета ў ліпені, яе ўжо афіцыйна ўнеслі ў 20-й санкцыйны пералік. Рашэнне забараняе прамы ці ускосны ўдзел у любых аперацыях з выкарыстаннем лічбавай валюты беларускага цэнтральнага банку або аказанне якой-небудзь падтрымкі развіццю такога праекту. Паводле адмыслоўцаў еўразвязаў, лічбавы рубель меўся стаць фінансавым шчытом, інструментам для крэдытавання дзяржпраектаў праз банк развіцця ў абыход міжнароднага кантролю. Вялікую ролю ў выкрыцці планаў рэжыму і падрыхтоўцы гэтага санкцыйнага ўдару адыграла ініцыятыва «Белпол». Режим будет искать другие механизмы. Мы знаем о некоторых механизмах, которые они будут стараться использовать для обхода санкций. Но, повторюсь, пока мы имеем эту информацию, пока она у нас постоянно к нам приходит, мы можем как-то уведомлять наших партнеров о том, какими способами режим Лукашенко, не только на самом деле режим Лукашенко, но и режим Путина, может пользоваться для обхода санкций. Новы санкцыйны пакет набывае моц 24 траўня. З гэтага дня пад абмежаванне падпадае таксама беларуская нафтавая кампанія і ўпершыню кітайская дзяржаўная карпарацыя China Space Сяньцзянь Group, заснавальнік прадпрыемства Волат Сяньцзян, звязанага з вайскова-прамысловым комплексам Беларусі. Волат Сяньцзянь поставляет непосредственно коробки передач для МЗКТ, и акционером, точнее учредителями этой компании является МЗКТ, а также китайская компания, так что это белорусско-китайская компания. И здесь включение в санкции непосредственно самого Волота, учредителя китайского, это очень важный этап. Брюссель пачаў адразаць рэжым і ад валютных даходаў у сферы паслуг. Пад забароною ў аб'яднанай Еўропе любыя паслугі, звязаныя з турыстычнай дзейнасцю ў Беларусі. Паралельна з гэтым еўразвяз уводзіць тэхналагічную блакаду. Кампаніям забаронена аказваць паслугі ў галінах кіберабароны і IT-падтрымкі дзяржаўным структурам Беларусі. Андрей Сульжыц, Белсат. У расійскім Туапсе нафтапрадукты трапілі ў рэкі і мора. Паводле мясцовых уладаў гэтаму паспрыялі дажджы, што ішлі ў горадзе апошнімі днямі. Экалагічная катастрофа ў курортным горадзе на поўдні Расіі здарылася 5 дзён таму, калі ЗСУ ударылі па мясцовым нафтаперапрацоўчым заводзе. Адкрытае полымя патушылі толькі на 4-е сотні. Паветра моцна забрудзілася сажай, прайшлі так званыя нафтавыя дажджы. Канцэнтрацыя шкодных рэчываў перавысіла небяспечныя парогі ў 2-3 разы. Жыхарам параілі не выходзіць на вуліцу, не адчыняць вокны. Аднак заняткаў у школах і іншых мерапрыемстваў улады не адмянілі. Уладзімір Пуцін дагэтуль не пракаментаваў сітуацыю. Новаўвядзенне, якое закране жыхароў Гомля, якія стаяць на уліку як беспрацоўныя. Старшыня мясцовага гарвыканкаму пастанавіў пашырыць для іх спіс абавязковых сезонных працаў. З якой мэтай высвятляў Ян Федаровіч. Сельскагаспадарчыя працы, добраўпарадкавання і азелянення тэрыторыяў. Раней на іх скіроўвалі тых гамельчукоў, што стаяць на ўліку ў органах працы, занятасці і сацыяльнай абароны. Цяпер пералік заняткаў значна пашырылі. Зарэгістраваным беспрацоўным давядзецца папрацаваць у арганізацыях ЖКГ пры будаўніцтве і рамонце дарог, аб'ектаў сацыяльнай сферы, збіраць другасную сыравіну ды іншае. Они все больше и больше людей причисляют к тунеядцам, и все больше и больше людей пытаются контролировать, таким образом отправляя на эти работы. Люди продолжают уезжать, а уезжают работоспособные люди, специалисты уезжают. Поэтому им нужно затыкать дыры, и вот они выбрали именно такой путь. Такая занятасць для беспрацоўных зойме 2 дні кожны месяц з траўня па ліпень, а таксама ў кастрычніку. Па 3 дні ў жніўні і верасні. У астатнія месяцы па 1 дні. У нас уже пенсионный фонд в напряжении, и непонятно, как они закрывают, какими долгами закрывают пенсии. Дальше будет хуже, и поэтому... это имитация действий. Ни к чему это хорошему не приведет.
У першым квартале Белстат адсправаздачыўся пра рэкордна нізкі з 2016 году ўзровень беспрацоўя. Ён не сягае нават 2,5% ад колькасці працоўнай сілы. Гэта адбываецца на фоне масавай палітычнай ды эканамічнай міграцыі з Беларусі, а таксама заява ў Лукашэнкі пра гатовасць прымаць працоўных мігрантаў, напрыклад, з Пакістану. Ян Федарович, Белсат. Дабраліся да катоў. Карыстальніца тыктоку расказала, што міліцыянт прымушаў яе заплаціць падатак на пухнатага гадаванца. Паводле жанчыны, супрацоўнік прыйшоў да яе о 8 вечара і пачаў размову з пытанняў, хто пражывае ў кватэры, колькі зарэгістраваных і ў якія школы ходзяць дзеці. Калі ён запісаўся звесткі, перайшоў да самага цікавага. Все? Больше здесь никто не проживает? Я говорю, ну да, все. Он, а котики-собачки есть? Я говорю, да, есть кот. А он зарегистрирован? Налог платите? Я думаю, что? Я впервые об этом слышу. Да, я слышала о том, что нужно собак регистрировать и платить налог. Ввели налог на собак. Но про котов я вообще впервые слышу. Я у него спрашиваю, что, и на котов тоже? Такой, ну да, конечно. Сейчас в первый раз просто предупреждаю. Сама жанчына кажа, што пра падатак менавіта на катоў інфармацыі яна не знайшла. Сапраўды, гэтых жывёлін згодна з дзейным заканадаўствам трэба рэгістраваць. А вось падатак трэба плаціць толькі на сабак. Яго пачнуць уносіць у жыроўкі ўжо летам. Плата штоквартальна па 14 рублёў за асобіну. Або 67 рублёў, калі гэта патэнцыйна небяспечная парода. За нерэгістрацыю і нясплату штраф ад 1 до 15 базавых велічынь. Смяротная ДТЗ ў Менску. Кіроўца мікрааўтобуса ГАЗ на вуліцы Казінца сутыкнуўся з спадарожным легкавым аўтамабілем, пасля чаго урэзаўся ў светлафор. Паводле інфармацыі ДАІ, 61-гадовы кіроўца страціў прытомнасць за стырном. Ён загінуў на месцы здарэння. Пасажыраў у салоне мікрааўтобуса не было. Следчыя высвятляюць абставіны трагедыі. Праз сухое і ветранае надвор'е Мінлясгаз абмежаваў наведванне лясоў. Абмежаванне дзейнічае па ўсёй тэрыторыі краіны. Яшчэ дзень таму адкрытымі для наведванняў заставаліся лясы 15 раёнаў. МНС ужо зафіксавала і першыя лясныя пажары. На Піншчыне гарэла каля 50 гектараў ляснога масіву. Працавалі 8 аўтацыстэрнаў. Гэты пажар, на шчасце, удалося ліквідаваць. Цяпер лясы манітораць, у тым ліку з дапамогай БПЛА. Цягам дня ратавальнікі ліквідавалі наступствы моцнага ветру, які абрынуўся на Беларусь напярэдадні. Паводле МНС пацярпелі 16 населеных пунктаў у Віцебскай, Гомельскай, Менскай і Магілёўскай вобласцях. На апошнюю прыпаў наймацнейшы удар. Там фіксавалі парывы ветру да 29 метраў за секунду. Пацярпелі двое, у тым ліку 13-гадовая дзяўчынка. Яе трамбаваў кавалак даху, які ветрам сарвала з будынку у Чэрыкаве. А ў Рагачоўскім раёне 60-гадовага мужчыну параніла дрэва, якое ўпала на ягонае аўта. Усяго зафіксавалі падзенні 150 дрэваў. Адно з іх затрымала рэгіянальны цягнік. У некаторых населеных пунктах знікала святло. Заўтра сіноптыкі абяцаюць цёплае і спакойнае надвор'е, але гэта толькі цішыня перад бураю. На нядзелю зноўку абвешчаны аранжавы ўзровень небяспекі. Прычына – тая ж моцны вецер. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Больш інфармацыі знойдзеце ў нашых сацыяльных сетках і на старонцы Белсату. Эфір працягне студыя Белсат, якую мы правядзём з Вітаўтам Сіпчыкам. А тэмы сёння будуць няпростыя, бо звязаныя з бяспекай. Францыя з Польшчай на сумесных вучэннях збіраюцца сімуляваць ядравыя ўдары, у тым ліку па Беларусі. Усё праз расійскую пагрозу. Раней пра небяспеку пераўтварэння нашай краіны ў ядравы палігон папярэджваў палітык Мікола Статкевіч. Пра тое, якія сцэнары нам рыхтуюць, паразмаўляем з палітолагам. Заставайцеся з Белсатам. Будзе таксама і апытанне традыцыйна гаспадарства праз імкненне студыя Белсат.
гаспадарства, гэта студыя Белсат, Анастасія Русецкая, Вітаўт Сіўчык. І апытанне для вас наступнае на сёння. Ці адчуваеце пагрозу ядравай вайны? Адказы насамрэч простыя, так, не, альбо не задумваўся. Адказвайце, калі ласка, цікава ваше меркаванне. Мы, уласна, пераходзім да першай тэмы, звязанай з гэтым пытаннем. Францыя пашырае свой ядравы парасон на ўсходні фланг НАТО і плануе супольнае з Польшчай вучэнні на Балтыйскім моры і ў паўночных польскіх рэгіёнах. Падчас гэтых манеўраў будуць адпрацоўваць ядравыя ўдары па цэлях на тэрыторыі Расіі і Беларусі, паведаміла выданне «Віртуальна Польска». Сцэнарыі гэтых вучэнняў стануць дадатковымі планамі, каб у выпадку агрэсіі з боку Масквы не марнаваць час на доўгія абмеркаванні ў межах 5-го артыкулу Альянсу. Як піша выданне «Віртуальна Польска», польскія пілоты будуць вызначаць цэлі, а французскія наносяць удары ракетамі з ядравымі боегалоўкамі. Аднак рашэнне ці выкарыстоўваць такую зброю будзе прымаць толькі прэзідэнт Францыі Эммануэль Макрон. Улады ў Варшаве на гэта ніяк не паўплываюць. Гэтыя манеўры пакажуць радыкальную змену раскладаў сілаў у рэгіёне. Бо раней менавіта Крэмль падчас вучэнняў захад уключаў сцэнары ядравыя ўдары па Варшаве. Да ядравага парасону Францыі ўжо далучыўся шэраг еўрапейскіх дзяржаваў, у тым ліку Нямецчына, Швецыя, Бельгія. Адпаведнае жаданне, як паведаміла BBC, выказала таксама Чэхія. А до нашага эфіру далучаецца палітолог Сергей Марцалеў. Спадар Сергей, добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер. Адносна цэляў. Выданне «Віртуальна Польска» піша, што яны ў Расіі і ў Беларусі. І калі пра Расію там ёсць удакладненне, што, магчыма, маецца на ўвазе нейкая ваколіца Санкт-Петербурга, то пра Беларусь нічога канкрэтнага. Згадваецца толькі, скажем так, ранейшая інфармацыя пра тое, што ў нас размешчаны арэшнік, пра тое, што Лукашенко сцягнуў з Расіі ядравую зброю на тэрыторыю Беларусі. Але вось з палітычнага пункту гледжання, як вы ацэньваеце небяспеку вось такога рэальнага ядравага канфлікту? Я хочу напомнить цитату польского премьер-министра Дональда Туска. Она прозвучала в интервью для газеты Financial Times буквально вчера. По мнению политика, стоит ожидать российской агрессии уже не в ближайшие годы. Счет пошел на месяцы. И, собственно говоря, было три причины, почему Польша ищет усиление своей безопасности как в рамках НАТО, так и в рамках иных инструментов, которые позволили бы себя чувствовать польским гражданам более уверенно. Это статья 42 трактата о Евросоюзе, на которую ссылается Дональд Туск. И почему, собственно говоря, в ракурсе причин, которых стоит опасаться Польше, появляется наша страна, Республика Беларусь. Первая и самая главная причина – это то, что, разумеется, полномасштабная война, которую начала Россия против Украины с белорусской территории в 2022 году. Вторая причина – это то, что за прошедшие 3 года Беларусь предприняла ряд шагов в военной сфере, которые трудно назвать исключительно оборонительными. Вообще их трудно называть оборонительными. Прежде всего, это размещение тактического ядерного оружия, подчеркиваю, российского тактического ядерного оружия на территории Беларуси и строительство инфраструктуры для хранения ядерных боеприпасов на территории Беларуси. И очередной крайне недружественный шаг – это размещение российского ракетного комплекса средней дальности «Орешник», опять-таки в Беларуси. Ну, согласитесь, трудно назвать ракету, которая способна нести боезаряд до 5000 километров, имею в виду «Орешник», трудно назвать это оборонительной тактикой. Это наступательное оружие. Именно поэтому Польша ищет возможности укрепить как возможность обороняться в рамках НАТО, то есть было введено несколько параллельных механизмов, то есть это усиление обороноспособности разом с странами Балтии и разом вместе со странами Скандинавии. И вот в настоящий момент то, что мы видим, с марта месяца Польша ожидает от Франции более серьезных шагов,
которые позволили бы не обращаться к бюрократическим разбирательствам в рамках 5-го пункта НАТО, а действовать непосредственно на уровне межправительственного соглашения о взаимных гарантиях безопасности. Макрон и Туск заговорили о проведении совместных ядерных учений с участием как польской авиации, так и французских самолетов «Рафаль», которые являются носителями ядерных ракет. И для Беларуси это означает прежде всего, что 3 года назад, когда были приняты эти сомнительные с точки зрения обороны решения о тактическом ядерном оружии, а позже о размещении Орешника, это то, что Беларусь стала законной военной целью для стран НАТО. До этого ни одного упоминания о каких-либо агрессивных планах Польши, либо стран Балтии, либо других европейских стран по отношению к Минску официальному я не слышал и не читал. Сейчас как поляки, так и их союзники по альянсу собираются обороняться всерьез. Они видят угрозу. Беларусь теперь под прицелом именно потому, что на ее территории находится чужое и опасное для соседей оружие. Беларусь пад прыцэлам, але насамрэч тут гаворка ідзе пра канфрантацыю з Расіяй. Ці на вашу думку, Францыя гэта тая краіна, якая здольная канфрантаваць тут у гэтым пытанні з Расіяй? Я так полагаю, вы имеете в виду, что у Франции всего 290 ядерных боеприпасов, в то время как у России их почти 6 тысяч. На самом деле количество не так принципиально. Несколько сотен ядерных боеприпасов, которые находятся в распоряжении Франции, это гарантия уничтожения как крупнейших российских мегаполисов, так и центров принятия решений на территории России и Беларуси. То есть в данном случае военной мощи Франции хватит для того, чтобы обезглавить Россию. Не дай бог, это, разумеется, наступит такая ситуация, но этого достаточно для того, чтобы дать достойный отпор, скажем так, в случае агрессии с Востока. Мы памятаем прагноз палітыка былога палітвязня Міколы Статкевіча. Ён папярэджваў пра вялікую небяспеку, ядравую небяспеку, паколькі расейцы аднаўляюць, вось вы таксама гэта згадывалі, інфраструктуру пад ядравыя ракеты на тэрыторыі Беларусі. І, маўляў, вядома, што калі Масква захоча атакаваць захад ядравай зброяй, то гэта зробіць з тэрыторыі Беларусі, каб і адказ быў па тэрыторыі Беларусі. Аднак многія людзі і эксперты таксама кажуць, маўляў, не можа такога быць. Пасля Другой сусветнай вайны ніхто не выкарыстоўваў ядравую зброю, што гэта нейкі зусім нерэалістычна. Усё ж такі, ці вы бачыце нейкія аргументы, якія прамаўлялі б за больш небяспечнай версіяй? Катэгарычна, што ўсё ж такі гэта магчыма. Я согласен с Таткевичем. Мы видим, что, используя конвенциональное оружие, Россия надолго погрязла в украинской войне. То есть ее вооруженных сил не хватает для того, чтобы вести обычную войну даже против страны, которая заведомо в военном отношении была слабее России. Поэтому вполне возможно, что для достижения военных результатов, это очень правдоподобно, Российская Федерация использует тактическое ядерное оружие для того, чтобы сломать объективно превосходящие ее вооруженные силы государств Североатлантического альянса. Тем более, позвольте, я остановлюсь еще на деталях. В Беларуси, кроме Орешника, который, в общем-то, довольно дорогое средство доставки, около 40 миллионов долларов он стоит, есть еще эскадрилья самолетов, которые могут нести тактическое ядерное оружие. Это Су-30МК, и, соответственно, в Беларуси находятся российские «Искандеры», оперативно-тактические ракетные комплексы, которые до 500 километров могут доставлять ядерный боезаряд. Так что инфраструктура и средства доставки на белорусской территории, они не являются белорусскими, но они находятся на белорусской территории. Да, они есть.
Спадар Сергей, мы таксама пытаемся ў нашых гледачоў, ці адчуваеце пагрозу ядравай вайны. І 46% з тых, хто ўзяў удзел у нашым галасаванні, адказвае так, 43% кажуць не, і толькі 11% не задумваюцца над гэтым пытаннем. Сапраўды, з пункту гледжання беларуса, яму што варта думаць наконт магчымасці такога канфлікту? Я начал нашу беседу с цитаты польского премьер-министра. Я напомню, что он сказал о том, что ожидать агрессии России необходимо уже не в течение нескольких лет, а, возможно, нескольких месяцев. Политик такого уровня располагает развитыми информацией от спецслужб всей Европы, поэтому, я думаю, у него были четкие основания сказать именно так. Да, я считаю, что учитывая состояние российской армии, которая вряд ли способна вести обычные боевые действия, риск применения ядерного оружия очень высок. И я, к сожалению, вынужден констатировать, что к этому надо быть готовым. Спадар Сергей, дзякуй вялікі за тое, што далучыліся да эфіру студыі Белсат. З намі на сувязі быў Сергей Марцалеў, палітолог. Працягваем нашае выданне, і цяпер праграма «Агара», беларускі вектар і шырокі спектр пытанняў ад 40-годдзя чарнобыльскай катастрофы і ядравай бяспекі да сучасных выклікаў бяспекі ў рэгіёне. Удзельнікі абмеркавалі Астравецкую АЭС, магчымасць размяшчэння ядравай зброі ў Беларусі і пагрозы гібриднай вайны. Асобна гаварылі пра выкарыстанне тэрыторыі Беларусі ў ваенных мэтах і магчымыя сцэнары атак з выкарыстаннем дронаў. Таксама закранулі тэму стомленасці ад вайны ў Еўропе і палітычныя змены ў еўразвязе пасля выбараў у Выгоршчыне. А вядзе гэтую праграму Ганна Любакова. Дарэчы, наша каляжанка атрымала ўзнагароду ад Amnesty International і бельгійскага універсітэту Генту. Як паведамляе сайт навучальнай установы, цытата, «Смелая і нястомная праца дзеля асвятлення аўтарытарызму, рэпрэсіяў і дэмакратычнага супраціву ў Беларусі значна паўплывала на глобальныя дыскусіі аб праўдзе, дэмакратыі і адказнасці дзяржаваў». Так што віншуем цябе, Ганна, і перадаём табе слова. Вітаю вас з Брюсселю. Вы глядзіце «Агара. Беларускі вектар» на Белсаце. Меня зовут Ганна Любакова. На гэтым тыдні спаўняецца 40 гадоў з дня чарнобыльскай катастрофы. Трагедыя, якая закранула мільёны людзей і пакінула глыбокі след у Беларусі і ва ўсёй Еўропе. Праз дзесяцігоддзя яе наступствы застаюцца з намі, уздымаючы вострыя пытанні бяспекі і празрыстасці. У той жа час наш рэгіён сутыкаецца з новымі выклікамі ад пагрозаў бяспекі ва ўсходняй Еўропе і дыскусіяў пра палітычную будучыню Еўропы да працяглай напружанасці вакол Беларусі і яе суседзяў. Каб абмеркаваць гэта, да нас далучыліся дэпутаты Еўрапарламенту Паўляс Саўдаргас з Літвы, Пека Товары з Фінляндыі, а таксама доктар Марына Шаўцова, экспертка ў справах еўрапейскай палітыкі з Лёвенскага універсітэту. Заставайцеся з намі. Спадар Паўляс Саўдаргас, дазвольце пачаць з тэмы ядравай бяспекі. Літва ўжо даўно выказвае занепакоенасць з нагоды Астравецкай атамнай электрастанцыі пад самай сваёй мяжой. Праз 40 гадоў пасля Чарнобылю ці лічыце вы Астравец працяглай ядравай пагрозай для Літвы, Еўразвязу і Беларусі? Так, вядома, бо гэта вялікі ядравы аб'ект. Яго пабудавалі без стрэс-тэстаў. Мы не ведаем, ці праводзіліся аўдыты паводле еўрапейскіх рэгуляцыяў і стандартаў. Мы не атрымалі ніякай інфармацыі наконт гэтага. Мы спрабавалі звяртацца і задаваць гэтае пытанне, але не атрымалі адказаў з беларускага боку. Станцыю будавалі з дапамогай Расіі. А мы ведаем расійскія тэхналогіі, часам яны даюць збоі. Яшчэ адна праблема ў тым, што станцыя вельмі блізка да мяжы і да нашай сталіцы, Вільні, каля 30 кіламетраў. Яна добра відаць з тэрыторыі Літвы, таму гэта пастаянная сур'ёзная праблема. Яе пабудавалі без кансультацыяў і без узгадненняў з найбліжэйшымі суседзямі, мае на ўвазе Літву. І гэта пэўны парадокс гісторыі, бо ў той час мы самі хацелі пабудаваць уласную атамную станцыю. Мы правялі рэферэндум і спыталі ў людзей, ці хочуць яны новую АЭС у Літве.
Але якраз у той час адбылася катастрофа ў Фукусіме пасля цунамі, і мы прайгралі гэты рэферэндум, не пабудавалі сваю станцыю. А беларусы пабудавалі, бо разлічвалі, што гэта будзе ім выгадна, і яны змогуць прадаваць электраэнергію. Але мы прынялі закон, які забараняе імпарт электраэнергіі з Беларусі і з Астраўца, таму мы яе не купляем. Гэтая электраэнергія не паступае ў Еўропу, але станцыя ўсё роўна становіць пастаянную ядравую пагрозу для ўсёй Еўропы. Была даволі моцная і ў пэўным сэнсе адзіная пазіцыя краінаў Балтыі. І як вы азначылі, кансультацыяў з беларускім рэжымам не было. Яны адмовіліся абмяркоўваць гэта з вамі. Гэтая станцыя робіць Беларусь яшчэ больш залежнай ад Расіі. Як вы лічыце, ці быў дастатковы адказ з боку еўразвязу, з Брусэлю? Чаго б вы чакалі? Адзіны адказ, які, на маю думку, сапраўды працуе, гэта санкцыі, як супраць Расіі, так і супраць Беларусі. Трэба эканамічна ціснуць на гэтыя рэжымы. Мы бачым па лічбах, што эканоміка Расіі амаль разбураецца. І трэба працягваць ціск, бо нельга ісці на ўгоды, калі Лукашенка вызваляе частку палітвязняў. Усё вяртаецца да звычайнага стану. Бізнес as usual. Не, на рэжымы трэба ціснуць, пакуль яны не зломяцца. Спадар Товары, наконт абвешчанага размяшчэння расійскай ядравай зброі на тэрыторыі Беларусі. Ці ўваходзім мы ў эпоху ядравага запалохвання ў Еўропе? Мы бачым, што б не адбывалася, Расія кажа, што цяпер будзе размяшчаць зброю Беларусі, то Лукашенка таксама заяўляе, што гатова яе выкарыстаць пры неабходнасці. Дык ці гэта ўжо новая эпоха ядравага запалохвання? Так, безумоўна, мы ўжо ў гэтай эпосе. І справа ў тым, што ядравая зброя – гэта адзінае, што пакідае Расію ў катэгорыі вялікіх дзяржаў. Мы бачым, што адбываецца ва ўкраіне. Яны ваююць ужо больш за 4 гады і не дасягнулі значнай перамогі. Эканамічна Расія слабее, верагодна, ўжо саступае Італіі. Таму адзінае, што прымушае ўсіх слухаць Пуціна, гэта ядравая зброя. І яны ўсё часцей выкарыстоўваюць гэты фактар, спрабуючы запалохаць суседнія краіны, НАТО і іншых. Магчымае размяшчэнне ядравай зброі ў Беларусі – адзін з прыкладаў. З тактычнага пункту гледжання няма сэнсу размяшчаць ядравую зброю бліжэй да мяжы НАТО, дзе яе лягчэй нацэліць і знішчыць. Але для запалохвання суседніх краінаў і заходняй Еўропы гэта робіцца. Так, сапраўды, Беларусь можа стаць у пэўным сэнсе мішэнню для ўдару ў адказ, калі нешта здарыцца. Але як вы лічыце, ці сапраўды еўрапейскія краіны гатовыя да такіх ядравых рызыкаў? Я думаю, што НАТО падрыхтавалася. Аснова НАТО – гэта стрымліванне, і яно мае два складнікі. Перш за ўсё, ядравае стрымліванне, а затым стрымліванне з дапамогай звычайных узбраенняў. Ядравае стрымліванне НАТО грунтуецца на амерыканскай ядравай зброі. У іх ёсць адпаведная палітыка. Яны адпрацоўваюць яе выкарыстанне і маюць планы на выпадак, калі Расія і Беларусь павысяць гатовасць або нават пачнуць выкарыстоўваць гэту зброю. Доктор Шаўцова, мы ўжо абмяркоўвалі Беларусь у кантэксце ядравых рызык як з боку Астравецкай АЭС, так і ў сувязі з магчымым размяшчэннем ядравай зброі. Дазвольце перайсці да Расіі, якая таксама стварае пагрозы, у тым ліку ядравыя на тэрыторыі ўкраіны. І, як здаецца, самым моцным адказам сталі санкцыі. Ці бачыце вы прыкметы стомленасці ад вайны ў дачыненні да дзеянняў Расіі і Беларусі? Ці ж еўразвяз гатовы да доўгатэрміновай стратэгіі падтрымкі Украіны і санкцыяў? Я хотела бы сказать, что больше Еўразвяз падрыхтаваным да доўгага марафону і санкцыю, але, на жаль, мы назіраем стомленасць ад вайны. І перадусім гаворка пра грамадства. Гэтую стомленасць шырока выкарыстоўваюць папулісцкія сілы і расійская прапаганда. Таму вайну вельмі лёгка выкарыстоўваюць як апраўданне, каб вінаваціць уладу ў павышэнні падатку, росце цэнаў і сітуацыі з уцекачамі, а таксама для маніпулявання дадзенымі, тое, чым Расія вядомая.
На жаль, мы бачым, што папулісцкія партыі, якія імкнуцца прыйсці да ўлады, сапраўды ўзмацняюцца па ўсёй Еўропе. У тым ліку ў краінах, блізкіх да Ўкраіны, Расіі. І выкарыстоўваюць аргумент, што хопіць траціць грошы, трэба сесці за стол перамоваў з Расіяй. І цяпер са з'яўленнем Трампа ў гэтым кантэксце сітуацыя становіцца яшчэ больш складанай. У той жа час я бачу настойлівую паслядоўную пазіцыю Брусэлю. Мы не пакінем Украіны, мы не адмовімся ад яе. І гэта дае мне надзею, што сітуацыю не аддадуць на водку па расійскай прапагандзе і папулісцкім партыям. Але як вы лічыце, мы яшчэ вернемся да выбараў у Угоршчыне крыху пазней, тэндэнцыя цяпер крыху негатыўная ці хутчэй пазітыўная, на ваш погляд? Кожную раніцу я прачынаюся, чытаю навіны і маю іншую думку. Гэта залежыць ад раніцы, так? Зразумела. Давайте пяройдзем да сцэнару, які цяпер абмяркоўваюць аналітыкі ў сферы абароны. Даследаванне Baltic Defense Initiative паказвае, што сучасная вайна можа паралізаваць такую краіну, як Літва, без традыцыйнага ўварвання, праз дакладныя ўдары, дроны і працяглы ціск на інфраструктуру і органы ўлады. Гаспадар Пекатовары, асноўны генерал фінскай арміі, з вашай вайсковай перспектывы, наколькі рэалістычны такі сцэнар, калі замест танкаў выкарыстоўваюцца дроны? Калі ўлічваць вайсковыя магчымасці Расіі, расійская армія была даволі моцна разбітая ўкраінцамі. Яна страціла значную частку сучаснай тэхнікі, танкаў, артылерыі. Колькасна яны здолелі гэта кампенсаваць. Але ў тэхналагічным плане фактычна адкаціліся на 50 гадоў назад. Бо былі вымушаныя замяніць сучасную тэхніку старымі танкамі, старой артылерыяй і абсталяваннем са складоў. І мы бачылі, што яны не ўмеюць эфектыўна выкарыстоўваць гэта супраць сучаснага праціўніка. Але чаго яны навучыліся, у тым ліку пераймаючы ўкраінскі досвед, гэта выкарыстоўваць дроны, шахеды, БПЛА і далекабойныя ракеты. Таму я б сказаў, што цалкам правдападобна, што яны будуць дзейнічаць менавіта так, улічваючы абарону літоўскай мяжы, узровень падрыхтоўкі літоўскіх і сіл НАТО, весці бой на адлегласці. Не кідаць сухапутныя сілы, якія могуць быць адбітыя, а наносяць удары дронамі, БПЛА і далекабойнымі ракетамі. Гэта выглядае цалкам рэалістычна. Вы правялі больш за 30 гадоў у фінскай арміі, калі я не памыляюся, таму, напэўна, бачылі розныя формы сучаснай вайны. Дазвольце яшчэ раз вярнуцца да падрыхтаванасці НАТО і спытаць пра высокаінтэнсіўную вайну, у якой вялікую ролю адыгрываюць дроны. Ці гатовая НАТО і да гэтага? Ці бачыце вы змены ў падыходах і разуменні таго, як будзе выглядаць такая вайна? Бо мы бачым, як хутка развіваецца дронавая вайна, асабліва ва ўкраіне. Я б сказаў, што дроны гэта не панацэя. Калі б дроны вырашалі зыход сучасных войнаў, вайна ва ўкраіне ўжо б скончылася, бо абодва бакі выкарыстоўваюць мільёны дронаў. Калі НАТО будзе атакавана, яно не будзе весці ўкраінскую вайну 2:0, капіяваць тое, што адбываецца ва ўкраіне, і тым самым даваць Расіі перавагу. Расія ўмее весці вайну на знясіленне на адносна статычнай лініі абароны, выкарыстоўваючы пяхоту як гарматнае мяса і дроны для паступовага знясільвання праціўніка. Калі блок НАТО ўступіць у вайну, ён будзе весці яе так, як заходнія краіны вядуць войны з часоў Другой сусветнай вайны. У нас ёсць пераважная паветраная моц. Мы знішчым расійскія паветраныя сілы і іх супрацьпаветраную абарону. І хоць мы пакуль не можам спыніць усе дроны і БПЛА, мы нарошчваем магутнасці супрацьдзеяння ім. Таму мы будзем выкарыстоўваць нашу перавагу ў паветры, каб наносіць удары па іхных складах, камандных і лагістычных цэнтрах, а таксама па заводах, дзе вырабляецца гэтае абсталяванне. Як мы бачылі ў Іране, ізраільскія і амерыканскія паветраныя сілы змаглі за тыдзень знізіць маштаб дронавых і ракетных атак прыкладна на 90%, наносячы удары па лагістыцы і сістэмах падтрымкі. Бо ў паветры іх спыніць не ўдавалася. Думаю, НАТО дзейнічала б падобным чынам. Калі гаварыць пра Літву, хоць гэта актуальна для іншых краін, важна таксама абмяркоўваць, адкуль могуць запускацца дроны ў такім сцэнары. Верагодна, гэта Беларусь, суседняя краіна для Літвы. Ці лічыце вы рэалістычным сцэнар, пры якім дроны будуць запускацца з тэрыторыі Беларусі ў напрамку Літвы або Польшчы? Мы ўжо бачылі нешта падобнае ў верасні падчас вучэння ў захад, калі расійскія дроны перасякалі мяжу з Польшчай з тэрыторыі Беларусі. Таму гэта не выглядае нерэалістычным.
direction of Lithuania or, of course, Poland. So this doesn't look unrealistic to me. Так, безумоўна, гэта цалкам рэалістычны сцэнар, бо тэрыторыя Беларусі ўжо выкарыстоўвалася для нападу на Ўкраіну. Расійскія сілы заходзілі праз беларускую тэрыторыю, таму калі яны хочуць, расейцы могуць выкарыстоўваць яе так, як ім трэба. Праблема ў тым, што Літва мяжуе з Беларусю, а не з Расіяй. У нас ёсць толькі мяжа з Калінінградам, расійскім эксклавам. Мы не маем мяжы з асноўнай тэрыторыі Расіі, таму вельмі уважліва ставімся да Беларусі і да гэтай мяжы. Што да сцэнараў, пра які казаў спадар Товары, мы рыхтуемся да ўсіх варыянтаў. Вядома, калі НАТО будзе адбіваць агрэсію Расіі, гэта план А. Але мы рыхтуемся і да плана Б, калі, напрыклад, на тыдзень ці на месяц нам давядзецца трымацца самастойна. Мы рыхтуемся. У краінах Балты мы ствараем інжынерную і супрацьмабільнасную інфраструктуру ўздоўж мяжы. Мы таксама разглядаем і будуем так званую дронавую сцяну. Нам патрэбныя магчымасці збіваць дроны, бо яны нясуць сур'ёзныя рызыкі і могуць наносіць значную шкоду з дапамогай танных сродкаў. Таму мы павінны быць гатовы супрацьстаяць усім пагрозам, звязаным з дронамі. Гэта падрыхтаванасць на нацыянальным узроўні. А як наконт 5-га артыкула статуту НАТО? Як ён успрымаюць у Літве? Гэты сцэнар, пра які я кажу, таксама прадугледжвае магчымыя палітычныя разыходжанні, якія могуць запаволіць або аслабіць адказ НАТО. Як вы да гэтага рыхтуецеся? Гэта шырокая тэма, але 5-й артыкул – гэта для нас план А. Мы члены НАТО і ўпэўненыя, што ў выпадку класічнай пагрозы або агрэсіі альянс адрэагуе. Але існуюць і іншыя формы агрэсіі. Гібридная вайна, якая ўжо адбываецца. Дроны могуць трапляць на тэрыторыю Літвы, Польшчы, Эстоніі, выпадкова або наўмысна. Мы не заўсёды гэта ведаем. Таму мы павінны быць гатовыя да дронавых атак, кібератак і любых формаў гібриднай вайны. Мы разумеем метады, якімі карыстаецца Расія. Генерал Товары, вы дэпутат Еўрапарламенту і генерал, таму я яшчэ раз звярнуся да вас у кантэксце гэтага тыпу вайны. Спадар Саўдаргас згадаў ролю Беларусі рэжыму Лукашэнкі. Калі атакі будуць адбывацца з тэрыторыі Беларусі, ці будзе гэта ўспрымацца еўразвязамі НАТО як прамое ўцягванне Беларусі ў вайну? Цяпер гэта сапраўды абмяркоўваецца. Як сябры НАТО мы сыходзім з таго, што калі адбываецца напад або агрэсія ў любой форме, краіна ініцыюе кансультацыі паводле 4-го артыкула, што можа прывесці да актывізацыі 5-го артыкулу і пачатку абарончых аперацый. У некаторых выпадках гэта можа заняць час. Таму апошнім часам абмяркоўваецца і артыкул 42, 7 еўразвязу, які, на думку некаторых, юрыдычна нават больш абавязковы, чым артыкул 5. Яго перавага ў тым, што ён дзейнічае непасрэдна паміж дзяржавамі-сябрамі. Гэта значыць, што краіны вакол Беларусі, калі адчуюць пагрозу або напад, могуць значна хутчэй рэагаваць, выкарыстоўваючы гэты механізм як аснову для сумесных дзеянняў. Гэта не дзеля таго, каб нагнятаць страх або сцвярджаць, што гэта абавязкова адбудзецца. Ёсць даклад службы вонкавай выведкі Эстоніі, які кажа, што Расія не будзе атакаваць Эстонію або іншыя краіны НАТО ў бліжэйшыя гады. Але мы бачым пэўную падрыхтоўку, пашырэнне ўзброеных сілаў, папаўненне запасаў артылерыйскіх боепрыпасаў, развіццё беспілотных сістэмаў масавага прымянення. Таму гэтыя працэсы адбываюцца. І таму важна гаварыць пра 5-й артыкул, тым больш, што нядаўна прэзідэнт Зеленскі азначаў, што краіны Балтыі могуць стаць наступнымі. Важна чуць, што ёсць падрыхтоўка і гатовасць. Відавочна, што Пуцін будзе імкнуцца як мага хутчэй аднавіць армію, зрабіць яе яшчэ мацнейшай, чым да 2022 года. Мае былыя калегі з заходніх выведак папярэджваюць, што пасля заканчэння вайны ва ўкраіне ў нас можа быць ад 6 месяцаў да 2 гадоў да новай агрэсіі ў той ці іншай форме. Я не думаю, што гэта будзе паўнамаштабны напад, бо Расія разумее, што не мае дастатковай сілы для вялікай вайны з НАТО, але ў яе хопіць магчымасцяў, каб паставіць пад пытанне дзеянне 5-го артыкула. Напрыклад, вядомы нарвінскі сцэнар. Атака на невялікую краіну НАТО з паралельнай маштабнай інфармацыйнай кампаніяй пра абарону сваіх грамадзян і пагрозам ядравай зброі. Такі сцэнар можна рэалізаваць меншымі сіламі, але ён створыць сур'ёзны ціск на 5-й артыкул. Калі ён не будзе задзейнічаны, давер да яго будзе падарваны, і гэта стала б вялікай перамогай для Пуціна. Больш верагодна, што НАТО адрэагуе. 5-й артыкул будзе актываваны, і расійскія сілы будуць выціснутыя. Але што гэта азначае? Для Пуціна страта некалькіх тысяч салдат.
І што? Ён ужо страціў сотні тысяч ва ўкраіне і застаецца пры ўладзе. Таму трэба разумець, дыктатары мысляць іначай, яны гатовы ісці на рызыкі, на якія заходнія лідары, за выключэннем спадара Трампа, не пайшлі б. Таму мы павінны быць гатовыя дзейнічаць жорстка і рашуча, інакш гэта будзе вялікая памылка. Што да стратаў, і Пуцін, і Лукашенка, здаецца, страцілі саюзнікаў у развязе. Я маю на ўвазе апошнія палітычныя падзеі ў Угоршчыне. Пасля гістарычных выбараў, якія завяршылі 16гадовае кіраванне Віктара Орбана, пачаўся новы этап пад кіраўніцтвам Петера Мадзіяра і ягонай партыі ТИСА. Доктар Шаўцова, што азначаюць вынікі парламенцкіх выбараў у Угоршчыне для еўразвязу? Перш за ўсё, гэта азначае, што Угоршчына не Расія, не Беларусі. Мірная перадача ўлады ўсё яшчэ магчымая. Або, прынамсі, мы на гэта спадзяёмся. 12 мая яшчэ наперадзе, але ёсць надзея, што гэта адбудзецца. І нягледзячы на канцэнтрацыю ўлады і ціск на апазіцыю, свабодныя медыа, Орбан не здолеў зрабіць таго, што зрабілі іншыя дыктатары або ягоныя саюзнікі. У той жа час варта задацца пытаннем, як атрымалася, што на працягу 16 гадоў, асабліва апошніх 8, еўразвяз мірыўся з лідарам, які фактычна ставіў пад сумнеў базавыя каштоўнасці. Свабоду медыяў, правы розных меншасцяў, выступаў супраць мігрантаў і ЛГБТК людзей, блакаваў падтрымку Украіны. Невялікая краіна без відавочна вялікага патэнцыялу здольная была так моцна ўплываць на агульную палітыку. І, вядома, у яго было нямала прыхільнікаў і ў Брусэлі. Мы бачым выбары ў Балгарыі, бачым саюзнікаў Фіца ў Славаччыне. Бачым, што ў Польшчы да ўлады прыйшлі больш ліберальныя сілы, але не бачым тых рэформаў, якія чакалі. Таму цяпер добры момант для ліберальных сілаў у еўразвязе, каб кансалідавацца і вызначыць, што рабіць далей. І калі ў Будапешце адбыўся палітычны зрух, наколькі хутка можа змяніцца палітыка еўразвязу ў дачыненні да Расіі і Беларусі, калі Угоршчына перастане блакаваць рашэнні? Гэта вялікае пытанне. Трэба памятаць, што Мадзіяр паходзіць з партыі Фідэс. І хоць лозунг «Russian Go Home» быў адным з галоўных на ягоных мітынгах, і падчас святкавання перамогі гэта ўсё роўна зойме час. Пераход улады, перамовы, а таксама ўплыў дэзінфармацыі і расійскай прапаганды пра кошт вайны ва ўкраіне для Угоршчыны. Усё гэта будзе ўплываць. Таму ён хутчэй за ўсё будзе дзейнічаць асцярожна і не спяшацца з рэзкімі крокамі. Безумоўна, ён хоча дамагчыся разблакавання сродкаў з Брусэлю каля 18 мільярдаў еўро. Але як хутка гэта адбудзецца, наколькі рашучымі будуць ягоныя дзеянні і ці будзе ён гатовы разарваць сувязі з Расіяй і Кітаем, гэта пакуль адкрытае пытанне. Я не надта аптымістычная ў гэтым плане. Паглядзім, як будуць развівацца падзеі. Спадар Саўдаргас, калі гаварыць пра аптымізм, Літва, відавочна, займае жорсткую пазіцыю ў дачыненні да Беларусі і Расіі ў еўразвязе і знаходзіцца фактычна на перадавой. Якія рызыкі расійскага ўплыву ў еўразвязе застаюцца цяпер, нават пасля сыходу Віктара Орбана? Перш за ўсё, што да Угоршчыны важна, што Петер Мадзіяр і партыя ТИСА дэмакратычныя. Орбан рухаўся ў бок аўтакратыі. Ён не быў праеўрапейскім і выкарыстоўваў кантроль над медыямі. Гэта былі не свабодныя медыі, а прапагандысцкая сістэма, якая гадамі фармавала грамадскую думку. Таму праблема не толькі ва ўрадзе або партыях, але і ў грамадстве. Калі людзі доўгі час жывуць пад уплывам такой прапаганды, яны не могуць змяніцца за адзін дзень ці тыдзень. Таму трэба быць асцярожнымі, але адначасова даць Мадзіяру магчымасць праводзіць рэформы паступова ў сваім тэмпе. Трэба верыць у дэмакратычныя змены, але пры гэтым разумець, што ім патрэбная асцярожнасць і дакладныя крокі, каб не страціць уладу. У нас з'явіўся шанец на дэмакратычную свабодную Угоршчыну. І ў цэлым палітычны ландшафт у Еўропе змяняецца ў лепшы бок. Я чую тут і аптымізм, і асцярожнасць. Дзякуй Паўлюсу Саўдаргасу, Пэка Товары і Марыне Шаўцовай. Дзякуй за ўвагу і заставайцеся з Белсатам. Вялікі дзякуй. І ў працяг тэмы, звязанай з еўрапейскім звязам, бізнэсовец Беларусі Віктар Шаўцоў застаецца пад санкцыямі, нягледзячы на тое, што раней ён выйграў у генеральным судзе ЕС, які адмяніў гэтыя санкцыі. Падаецца, як такое магчыма, але прычына досыць празаічная, звязаная з бюракратыяй, бо бізнэсовец аспрэчваў захады, якія былі ўведзеныя ў 24 годзе, а таксама ў 25-м.
Ну, але ў лютым 26-го Рада Еўрапейскага звязу вырашыла падоўжыць гэтыя санкцыі. Ну і фармальна вось гэтае працягванне санкцыяў яно застаецца без зменаў, таму рашэнне нібыта судовае ёсць, але санкцыі застаюцца. Я цяпер прапаную прыгледзецца да жыцця рэгіёнаў у нашай сталай рубрыцы, якую мы рыхтуем сумесна з рэдакцыяй БГ Медыа. І першая наша тэма, беларуская, якая ўжо 7 месяцаў у дэкрэтным адпачынку, трапіла ў спіс так званых дармаедаў. У тыктоку жанчына расказала, што афіцыйна падавала ўсе неабходныя дакументы, але гэта не дапамагло б пазбегнуць праблемаў. Рахункі за камунальныя у аўтаркі відэа істотна адрозніваюцца ад тых, што атрымліваюць іншыя. Напрыклад, за ацяпленне налічылі не 16-20 рублёў, як астатнім, а цэлых 100 рублёў. Документы, которые мы носили, да, по поводу того, что я в декрете, родила дочку, они просто потеряли. Ну, вернее, одна там прекрасная женщина, сидящая в приемном отделении. Просто потеряли, на что мне предложили поехать опять сделать документы. Ну, всего лишь, что подумаешь. Езжай опять, потом опять привози и тому подобное. Ну, подумаешь, не оплатите через коммуналку. Либо оплатите часть, если денег нету. Подумаешь. Неаднаразовыя эксперты, у тым ліку юрысты ў эфіры студыі Белсат падкрэслівалі, што ўсё гэтае заканадаўства, звязанае з так званай барацьбой з дармаедамі, не мае ў сабе канстытуцыйнай падставы, таму што ў нас няма абавязку ўвогуле працаваць. Ну а сітуацыя, калі маці ў дэкрэце прымушаюць апраўдвацца і насіць нейкі папер, а потым іх губляюць, пакідаю ўвогуле без каментара. І наступная тэма. Цяпер маладзечна. У залінейным мікрараёне жыхары першага сухога завулку сустрэліся з прадстаўнікамі дзяржкантролю і мясцовых камунальных службаў. Ініцыятар сустрэчы яшчэ летась сабраў 56 подпісаў суседзяў пад зваротам з просьбай пакласці асфальт. Мужчына патлумачыў, што апошнія земляныя працы праводзілі тут у 2003 годзе. З тых часоў максімум раз на год толькі пускаюць грэйдер. Піша выданне «Край.бай». У дождж не пройдзеш, а ў спякоту вокны не адчыніш, патлумачылі на сустрэчы жыхары першага сухога завулку. А ўладальнікі аўтаў расказалі, што вымушаныя аб'язджаць свой завулак па бліжэйшых дарогах, пакрытых асфальтам. Канкрэтных тэрмінаў асфальтавання першага сухога завулку на гэтай сустрэчы чыноўнікі не назвалі. Запэўнілі, што уключаць у план на 5-годку, а камунальнікі паабяцалі пакуль падтрымліваць дарогу ў нарматыўным стане для бяспечнага праезду транспарту. І навіна, звязаная са светам жывёлаў, пра жывёлу у Белавежскай пушчы. Адна спадарня вырашыла пабудзіць ваўка, які спаў сабе спакойна ў вальеры. Ну, тым самым парушыўшы правілы наведвання, і пасля заўвагі, зробленай мужчынам, прагучала фраза, якую ацанілі многія карыстальнікі тыкток. Ролик набраў больш за 180 000 праглядаў і 100 каментароў толькі за першыя сотні. Глядзіце. Он встал. Смысл спящего зверя? Чым скончыўся дыялог, невядома. Большасць каментатараў стала на бок мужчыны. Карыстальнікі хваляць яго за вытрымку і ўменне адказваць на хамства без крыку. Многія пашкадавалі ваўка. Былі і тыя, хто лічыць, што жанчына заслужыла штраф. Як адрэагавалі ў Белавежскай пушчы, невядома. Прэс-служба нацыянальнага парку пакуль нічога не публікавала з гэтай нагоды. Спадарства, калі хтосьці, можа, не паспеў пачуць альбо прачытаць, што было на экране, гэты дыялог. Жанчына хацела пабудзіць ваўка, казала, маўляў, а што мне глядзець на яго, калі ён спіць? Я не вельмі хачу глядзець на яго, калі ён спіць. А мужчына кажа, дык можа і ён не хоча на вас глядзець. Навошта вы яго будзеце? Так, але самае галоўнае, што калі мы прыходзім паглядзець на дзікіх жывёлаў, то самае галоўнае не перашкаджаць ім, а проста паглядзець. Спадарства, вось на такой лёгкай, прыемнай навіне ставім сёння кропку ў выданні студыі Белсат. Для вас працавалі Анастасія Русецкая. Вітаўт Сіўчык. Зычым спадарству добрага вечара і спакойных выходных.